Мая апошняя сустрэча, якая адбылася з Віктарам Бабарыка, гэта за 2 дні да яго затрымання. Здаецца, менавіта тады было, калі мы сабралі ўжо 300 000 подпісаў. Я яму тады падарыла кнігу Віктара Франкла «Скажи жизни да», псіхолог канцлагеря. І пасля мы з ім разам выходзілі з офіса і мы размаўлялі з ім наконт магчымасці затрымання. Я яго пыталася, чаму няма аховы і чаму ён так ставіцца да магчымасці затрымання, і у нас была такая вельмі змястоўная размова пра гэта. Чаму? Чаму не было аховы, ён сказаў так. Менавіта мне асабіста ён сказаў, што ён ведае, што магчыма затрыманне і што калі будзе ахова, то гэтыя людзі будуць пад рызыкай збіцця. Вось. І ён не хоча рызыкаваць людзьмі. І што калі яго будуць затрымоўваць, яго затрымуюць. То бок няма сэнсу. Варыянтаў тут няма. Так, няма сэнсу, і каб не падстаўляць людзей. Добрый дзень, паважаныя гледачы і глядачкі, гэта праграма «Трэба пагаварыць». Сёння мы будзем разбірацца з вамі з такой з'явай, як інкамунікада, калі чалавека затрымліваюць і потым невядома, што з ім ідзе яго шукаць увогуле. З гэтым пытаннем мне дапаможа разабрацца псіхалагіня Наталья Скіпская. Добрый дзень. Прывітанне ўсім. Пра Віктара Дмітриевіча невядома нічога ўжо паўгады, і нават да таго былі нейкія ўрыўкі інфармацыі. Так? Вось гэта і ёсць з'ява інкамунікады, якая кранае не толькі публічных такіх асобаў, але і менш вядомых. То бок забараняецца ліставанне, забараняюцца званкі. Як гэта выглядае з псіхалагічнага боку? Гэта вельмі цяжка ўсё нам пражываць, і між іншым магу сказаць, што кожны з нас ведае, што такое інкамунікада на ўласным досведзе. Бо калі ўспамінаць жнівень 20-го, вось тыя 3 дні, калі мы не ведалі увогуле, што адбываецца, калі быў адключаны інтэрнэт, калі было шмат затрыманых, і мы не ведалі, дзе яны, што з імі. Гэта ж таксама інкамунікада, такім больш сціслым памерам. Так, такі канцэнтрат. І я памятаю, ты памятаеш, і шмат хто з іншых людзей памятае, як гэта моцна ўплывае на свядомасць, на эмацыйны стан, як гэта палохае, які жах гэта вызывае, і увогуле такое адчуванне бяссілля. Так, нібыта ты такім чорным кіселі, у якім нават не можаш арыентавацца, бо цябе уласна і няма этой інфармацыі. Давай запытаем зараз прэс-сакратаря Віктара Бабарыкі Глеба Германчука пра тое, як адбывалася і што ў 2020 годзе і ў якім стане каманда цяпер у гэтай бясконцай інкамунікадзе. Глеб, добрый дзень. Распавядзіце, калі ласка, якія самыя свежыя навіны вы ведаеце пра Виктора Дмитриевича? Добрый день. К сожалению, как всем известно, эта информация совершенно не новая, что сейчас самые наши известные политзаключенные, которые являлись символом борьбы за наши права, за революцию, которая состоялась в 2020 году, от них нет информации. Это касается не только Виктора Дмитриевича Бабарика, это касается Марии Колесниковой, Максима Знака, Статкевича, Сергея Тихановского и прочих очень известных людей, главное, дорогих для нас. Последнее, то, что нам стало известно, я думаю, всем не секрет, что еще прошлой весной из непроверенных источников появилась информация, что Виктор Дмитриевич был доставлен в больницу с избиений. Естественно, после этой истории мы долгое время не знали, где он находится, как проверить эту информацию. Что-то большее мы даже не рассчитывали. Единственное, что удалось получить родственникам, что известно всем нам, находится в публичном пространстве, что в середине июля все же родственники смогли попасть к начальнику колонии на прием, где им сообщили, что он находится по-прежнему в колонии, но из-за того, что он размещен в ПКТ и заявления от него нет на встречу, то встретиться с ним нет возможности. То есть и связи, и звонки, которые предоставлены по праву всем заключенным, к сожалению, невозможны с ним. На сегодняшний момент мы по-прежнему не имеем информации, потому что ни адвокаты, ни родственники также не располагают данной информацией, переписки с Виктором Дмитриевичем нет. Это действительно беспрецедентно и не может не волновать. Действительно, многие об этом сейчас говорят, почему так происходит и почему таким
глубочайшим способом просто нарушаюцца права наших палітзаключоных. Ці памятаеце вы, як было затрыманне? То бок пытанне вось да чаго я задаю. Віктор Дмітриевич у некаторых сваіх інтэрв'ю некалькі разоў падкрэсліваў, што ўсё ж такі не такі людажэрны цяпер рэжым і затрыманне вельмі малаверагоднае. Ці памятаеце вы, як это адбылося? Безусловно, мы помним этот день, 18 июня, когда Виктор Дмитриевич по дороге в Центризбирком, тогда он намеревался сдать подписи, потому что близился уже финал сбора подписей в пользу своей кандидатуры, и по пути в Центризбирком он был остановлен на дороге от своего села Мочаны, где он проживал, и по дороге в Центризбирком он был остановлен сотрудниками ГАИ, и состоялось задержание. Позже уже адвокаты пытались его найти и в ДФР, и в других органах, чтобы оказать ему юридическую помощь. Отмечу, что в этот же день также был задержан его сын Эдуард Бабарика. Естественно, этот день очень сильно остался в памяти всех, кто находился тогда в штабе, потому что Виктор Дмитриевич собрал очень большую команду и волонтеров, и профессионалов, и бизнесменов, и людей из самых разных направлений, которые хотели помочь ему стать действительно лидером в нашей стране. И у всех были очень разные эмоции, начиная от смятения, разочарования. Но, естественно, у нас был план, которому мы придерживались, несмотря на то, что в публичном пространстве Виктор Дмитриевич, конечно же, отдвигал какие-то сомнения относительно того, что против него могут репрессии. Однако заранее, естественно, мы готовились, что такой сценарий может быть. Были заключены адвокаты с адвокатами, которые могли оказать Виктору Дмитриевичу юридическую поддержку, в первую очередь, в уголовных делах. Это Наталья Мацкевич, которая занималась его защитой впоследствии. Также Дмитрий Лаевский, который также защищал Виктора Дмитриевича. С ними были заключены договора, а также нам было важно, что если задержание Виктора Дмитриевича состоится, что наша команда должна продолжать работу, потому что по закону, если будут вести следственные действия, все равно кандидат может продолжать участвовать в президентской гонке. Поэтому было важно сделать доверенности на людей, которые могли бы помогать заниматься этой деятельностью. Он ставил доверенность на Илью Салея и Максима Знака, которые впоследствии участвовали в процессе его движения в кандидата. Конечно же, мы понимали риски. Некоторые люди были в нашем штабе испуганы, волонтеры и все остальное. Нам было важно также прокоммуницировать с ними, что да, возникает вопрос с точки зрения безопасности. Если вы хотите, вы можете уйти, но ни один из тех людей, кто был в штабе в тот момент, не покинули. Это, конечно же, не могло не радовать. Это показало, насколько все были воодушевлены тем, что делал Виктор Дмитриевич. И просто доказательством это стали вот эти вот цепочки солидарности, которые вечером собрались в Минске, где люди просто выражали свою симпатию, поддержку Виктору Дмитриевичу. Это стало, на самом деле, еще большим очень импульсом эмоциональным, который помог мне поверить в то, что нужно двигаться дальше. Бабарыка вядомы тым, што ён шмат што пралічваў наперад. Ці пакідаў ён вам нейкія инструкции и наколькі іх хапіла? На самом деле, в той ситуации неопределенности предсказать, что будет дальше, как будут развиваться события, было практически невозможно. Однако мы понимали одну вещь, что та ситуация, которая сложилась на тот момент в Беларуси, нам было важно сохранить вот эту уверенность людей, которая набирала с каждым днем большую и большую силу. И поэтому, если вы можете вспомнить, например, инициативу Виктора Дмитриевича, которая была записана заранее по поводу того, что мы начнем референдум по изменению в Конституцию. Также была инициатива по поводу создания партии, которую впоследствии мы реализовали чуть позже. То есть мы пытались предугадать, какими действиями мы можем стимулировать активность людей именно своими гражданскими действиями, именно своими гражданскими согласиями по поводу происходящего в стране. И, естественно, вот те инициативы, которые нами были предложены, мы пробовали реализовать и поддержать таким образом гражданскую активность в мирном способом.
непосредственно. Ну и, конечно же, был план по тому, что мы должны действовать, как мы должны действовать дальше относительно того, если произойдет задержание. И мы действительно, кажется, отлично справились также и с этой задачей. Несмотря на то, что Виктора Дмитриевича задержали, команда продолжила работать. Мы попробовали зарегистрировать его как кандидата в президента. Но и когда это не произошло, мы быстро сориентировались и на самом деле объединились в сильные одну структуру между тремя сильными штабами. И на самом деле сделали так, чтобы один протестный кандидат победил на этих выборах, что стало на самом деле очень хорошим результатом этой кампании. Ці памятаеце вы причину, чаму вы далучыліся да штаба? В мае совершенно внезапно, я думаю, как и для многих, для меня стало сюрпризом, что Виктор Дмитриевич стал выдвигаться в кандидат. А учитывая, что я его знал по многим проектам, которые он делал для города, и мы, как ивент-агентство, неоднократно сотрудничали с Белгазпромбанком по разного вида открытиям культурных мероприятий, то, конечно же, я знал Виктора Дмитриевича как хорошего бизнесмена, предпринимателя, мецената, и того человека, который действительно очень любит свою страну. Но для меня это, конечно, стало большим аргументом для того, чтобы просто прийти в штаб, именно который еще в тот момент базировался на улице Октябрьская. И первое время мы приходили просто, помогали, не знаю, какой-то волонтерской организационной работой. Ну а когда уже структура стала кристаллизовываться, какой-то механизм, который должен выполнять какие-то конкретные функции, когда у нас появились департаменты по коммуникации, когда у нас появились департаменты по верификации подписей, когда у нас появились другие структуры, конечно же, мы оглянулись, посмотрели вокруг себя, и случайных людей там как-то не нашлось, там действительно приходили помогать, начиная от талантливых юристов, заканчивая хорошими пиарщиками, коммуникаторами, и мы действительно уже дальше распределились по выполнению своих обязанностей. И сразу первое время я выполнял какие-то конкретные поручения по написанию текстов, а в конце, когда уже нам понадобилась действительно работа с прессой, многоканальная работа по многим странам, и я стал выполнять функцию пресс-секретаря и выполняю ее по сей день. Дякую, Глеб, что поделились с нами информацией и своими переживаниями. До связи. До свидания. Слухай, ну, увогуле вельмі эмацыйна зараз сябе адчуваю, паслухала вось тое, што казаў Глеб, і успамінаю вось той час, калі я была валанцёрам у штабе Бабарыкі, і усе тыя вось рэчы, якія там адбываліся, вось той дух салідарнасці, і ўспамінаю гэтых цудоўных людзей, з якімі там пазнаёмілася, і Машу Калеснікаву, і Максіма Знака, і Эдзіка, і ўвогуле там было столькі цудоўных, светлых людзей, і добра памятаю вось дзень затрымання. І, між іншым, тады таксама я, напэўна, першы раз у штабе такую крыху ролю псіхолага выканала. Бо мяне пыталі людзі, нават не пра Віктара пыталі, а мяне пыталі, як так можа быць, чаму людзі вераць Лукашэнкі? Яны мяне пра гэта пыталі. Вось гэта было цікава. Гэта было цікава, як яны казалі, Наталя, ну растлумач нам, калі ласка, што такое? Ну чаму людзі слухаюць і вераць? Ну ведь ясна ж, зразумела, што ён брэша. Ось таким чынам тады нашы эмоцыі выліваліся. Але ж, ведаеш, это быў такі момант всполаху, так? Это быў такі, як выбух, тады людзі станавіліся ланцугамі, вось пра які узгадываў Глеб, ланцугамі салідарнасці. Але вось стан, калі няма інфармацыі, ён такі, ну, нібыта расцягнуты ў часе, і это доўгі працэс. Ты можаш апісаць, як інкамунікада ўздзейнічае і на чалавека, пра якога няма, які пазбаўлены камунікацыі з блізкімі, з роднымі, са сваёй камандай, і на людзей, які пазбаўлены з ім сувязі. Увогуле мы ўсё ж такі істоты сацыяльныя. Нам важна падтрымліваць сувязі, разбудоўваць іх, знаёміцца з новымі людзьмі, камунікаваць. Гэта вельмі, вельмі важна, бо гэта ўплывае на наш
псіхічны стан, і таксама яшчэ гэта вельмі ўплывае на нашу карціну сусвету. Як? Нам патрэбна мапа ў галаве. Нам трэба ведаць, што, дзе і як. І вось гэтае невядомае, яно нас палохае, пужае. І трэба, каб усё ж такі былі нейкія складнікі, пра якія можна нешта дакладна сказаць. Бо мы ж, калі нешта робім, мы ж таксама аналізуем. Вось, каб нешта зрабіць, усё ж такі, нават калі ты гэта не ўсвядомліваеш, у цябе ёсць нейкі план у галаве. Што ты робіш? І для гэтага патрэбна інфармацыя. Так, калі інфармацыі няма, то адчуваеш сябе разгубленым, напужаным і гэтак далей. То бок інкамунікаду можна лічыць такі формай катавання. Ну, канешне, а як жа. Гэта ж такое паўсямесна распаўсюджанае. Ва ўсіх турмах гэта выкарыстоўваюць. Гэта ПКТ, гэта што? І шыза. Але ж вось пра Статкевіча не чуваць 11 месяцаў. Мне падаецца, што это выглядае як такая ўжо сістэматычная праца з людзьмі, якія пасля свайго зняволення ўжо не змогуць аднавіцца поўным чынам у, напрыклад, нейкай сваёй грамадскай дзейнасці, бо ў іх няма ўжо гэтых сувязяў. Ну, калі яны не будуць праходзіць рэабілітацыю, то так, дакладна, будзе ім цяжка. Але ж у нас тады атрымліваецца, што выйдзе шмат людзей, у пэўны час, калі зняволеныя, якія атрымалі велізарныя тэрміны, пачнуць выходзіць на волю, у нас будуць людзі з разарванымі нават нейкімі базавымі сувязямі. Так. Як даць гэтаму рады? Як даць рады чалавеку, які ўнутры гэтай сістэмы, і, я маю на ўвазе у зняволенні, і, напрыклад, сем'ям? Як это псіхалагічна можна перажыць? Гэта будзе вельмі складаная праца і з самой сям'ёй, і з чалавекам, які адбыў пакаранне. Бо яны ўсе вельмі змяняюцца з часам. І для таго, каб заставацца разам, трэба быць разам. Так. Нейкім чынам гэтай сувязі падтрымліваць. У нас не шмат такіх людзей у кожнага ў жыцці, што там мы можам сустрэцца раз у год ці раз у 5, і як быццам бы учора было. І то бок ўсё ж такі мы змяняемся па жыцці самымі рознымі шляхамі. І несупадзенне можа здарыцца ў любы момант. І вось калі людзі жывуць паасобку, яны змяняюцца, і потым гэтая розніца, якая атрымліваецца, она можа быць такой, што ім немагчыма быць разам далей. І гэта можа быць таксама вельмі траўматычна для тых людзей, якія выйдуць з турмы, бо яны маглі жыць там, напрыклад, вось тымі думкамі, што я вярнуся, у мяне там жонка і дзеці, напрыклад, а вяртаецца, але гэта ўжо чужыя людзі. Трэба будзе працаваць сістэмна з гэтымі людзьмі. Вот ты цікавую рэч закранула, таксама хацела цябе распытаць, як інкамунікада ўплывае на дзяцей. То бок, адна гісторыя, калі это зняволенне там нават на год, на паўгады, і зусім іншая, калі это ўжо на годы, там 18 гадоў, это же космос, і зусім іншыя ўжо людзі будуць. Мне шкада гэтых дзяцей, але ўсё ж такі, калі казаць пра дзяцей палітычных вязняў, то ўсё ж такі гэта будуць дзеці нейкім чынам герояў. І таму вельмі добра, каб яны чулі гісторыі пра тое, якія іх бацькі цудоўныя, якія яны былі і ёсць, калі ёсць магчымасць нешта расказваць пра гэтых людзей. Вось гэтая фігура бацькоўская, якая ўнутры кожнага чалавека будуецца на падставе кантакту з бацькамі, яна не толькі з кантакту з бацькамі будуецца, але бабуля, дзядуля, іншыя людзі, якія выхоўваюць дзіцёнка, яны дадаюць рысачкі да гэтага партрэту, так? Так, вось яны малююць разам. І то бок вельмі добра, калі ўсё ж такі там будуць нейкія рысы і тых бацькоў, якія за кратамі. Усё ж такі бацькі не самі гэта робяць, а блакуецца камунікацыя не бацькамі, а нейкімі трэцімі асобамі. І таму вось добра, калі будуць тыя, хто побач, дапамагаць агрэсію і ўсе гэтыя цяжкія складаныя эмоцыі і фрустрацыі накіроўваць на тых, хто замінае кантакту з бацькамі. То бок, напрыклад, не на бацькоў, якія не выходзяць на сувязь. Так. Вось што можна зрабіць у гэтай сітуацыі? Я не ведаю. Мне падаецца, такую сітуацыю можна толькі сесці плакаць.
Дзякуй шчыра, што ты апісала так падрабязна інкамунікаду з псіхалагічнага пункту погляду, а давай цяпер пагаворым, што это, ну, это найперш юрыдычны тэрмін і што это юрыдычна значыць для і беларускіх, і для сусветных зняволеных. Гэтыя пытанні мы зададзім праваабаронцу Леаніду Сталенку. Вы, уласна, перажылі зняволенне, ці сутыкаліся вы з інфармацыйнай блакадай, як гэта на вас паўплывала? Тут трэба сказаць, што ў кожнага асуджанага тэрмін складаецца з двух частак. Першая частка – гэта калі чалавек затрыманы і да суда знаходзіцца пад следствам. Ну, то бок, напрыклад, я больш года быў у гомельскім СІЗА. І там перапіска больш-менш працавала. То бок, я ў дзень атрымліваў нават па 15, былі дні 18 лістоў. То бок, я знаходзіўся ў статусе падазраваных, і суд не прызнаў мяне вінаватым, поэтому на СІЗА, як правіла, перапіску не забараняюць. Іншая справа, калі пасля уступлення прыгавора ў законную сілу асуджаны едзе ў лагер. Вось там, канешне, ўжо поўная блакада. Я адсядзеў 1,5 гады ў Віцебскай візбе ў лагеры нумар 3 без права перапіскі, нават хадзіў да начальніка калоніі, задаваў яму пытанне, кажу, чаму крымінальны выканаўчы кодекс кажа, што перапіска асуджаных не абмяжоўваецца, а фактычна тут вось я як бы ў чорную дыру папаў у вашай візбе. Ні аднаго ліста я не атрымаў за 1,5 гады. На што ён мне сказаў, што ад жонкі атрымліваеш? Ну вось, і табе і хопіць, тебе тэрмін невялікі. А калі будзеш паднімаць гэтае пытанне, так паедзеш у ШІЗА і адтуль будзеш вызваляцца. То бок, ён мне як бы намекнуў так, што не будзеш вылазіць з ШІЗА. То бок, вось, менавіта ніхто з палітычных, падкрэслюе такое правіла. Яна дзейнічае толькі ў дачыненні да палітычных, тых, хто заехаў па так званых экстремистских артыкулах, тых, хто носіць жоўтую бірку. Потому что, напрыклад, тыя асуджаныя, якія носяць белыя біркі, звычайныя асуджаныя, яны перапісваюцца як хочуць, з кім хочуць. Канешне, праз цэнзара, але тым не менш суседкамі нават перапісваюцца. Я гэта ведаю, і калі мне трэба было атрымаць якуюсь навіну такую з волі, я праз знаёмага звычайнага асуджанага, з якім пасябраваў там, ён пісаў мае пытанні на волі, праз яго я атрымліваў адказы. Сам я, акрамя жонкі, толькі з жонкай ліставаўся, але 4 звонкі на месяц было. Гэта правіла працавала, хоць і праз аператыўніка, з праслухоўваннем, але губляецца сэнс у перапісцы з роднымі, таму што, напрыклад, жонка з Гомеля пасылае пісьмо 1 числа, аддаюць яго мне недзе 15-го, 17-го, недзе праз 2 тыдні. Ну, конечно, оно ідзе 2 дні по пошце, астатні час оно лежыць у цэнзара і чакае свайго часу, пакуль ён яго прачытае, пакуль ён атрымае дазвол на тое, каб аддаць мне, не аддаць. Ён, конечно, атрымлівае дазвол у аператыўніка, які мяне там і кожнага палітычнага кантралюе. Вось такая там схема дзейнічае. То бок ствараюць такую поўную інфармацыйную блакаду. Ну, што могуць зрабіць блізкія? Калі вось мы бачым і чуем пра тое, што вядомыя такія публічныя, палітычныя, той жа Мікола Статкевіч, той жа Сергей Ціхановскі, Маша Калеснікова, Максім Знак, ну ды іншыя палітычныя, яны вось якраз і сядзяць ужо цягам года, няма ад іх звестак, адвакатаў да іх не дапускаюць. Я сам ведаю, што такое адвакат на лагеры. Ко мне толькі з 3-го разу з Мінска прыязджаў адвакат, ему звычайно отказывали, что я знаходжусь на працы, вось, хоць я ў гэты час быў на бараку, я дакладна ведаю, хлусяць, але не дапускаюць адвакатаў. Вось, ну я не быў же такой публічнай, вельмі вядомай персонай. Вось, напрыклад, Максім Знак, з якім я сидзеў у суседнім атрадзе в адным лагеры, да, і спачатку мне удавалася з ім нават размаўляць, вось, а потым да яго вось уключили такі жорсткі сцэнарый, яго схавалі туда ў ШІЗА,
дзе ён паўгады правёў, потым яшчэ паўгады. І то бок вось мы бачым, што вось пра такіх людзей няма ніякіх звестак. Пра гэта трэба не маўчаць, пра гэта трэба казаць, пра гэта трэба размаўляць, пра гэта трэба напамінаць. Калі мы кажам пра міжнародныя сродкі прававой абароны, пра аанаўскую сістэму абароны, так давайте памятаць, што з лютага 23 года Беларусь выйшла з факультатыўнага протаколу, і аанаўская сістэма па падзеях, якія адбываюцца ўжо после лютага 23 года, ўжо не дзейнічае. Адзіныя дасяжныя механізмы аанаўскія — гэта спецдакладчыкі тэматычныя, ну і спецдакладчык па Беларусі па правах чалавека таксама ёсць. Вось іх увагу трэба звяртаць на гэтыя моманты. Толькі такія моманты, адвакаты ці праабаронцы, ну і трэба пра гэта казаць, не маўчаць. Галоўнае не маўчаць, таму што ўсе вось гэтыя чорныя справы яны робяцца вось якраз такі у цішыні. Калі пра гэта кажаш, тады таксама ж выканаўцы, яны ж таксама людзі яны разумныя, яны ж ведаюць, што прыйдзе час і заўтра, магчыма, іх адзнаку іх дзейнасці будуць даваць іншыя людзі. Мы разумеем, што ў такой сітуацыі хочацца хоць нешта зрабіць, хоць штосьці. Мне падаецца, каб разарваць вот это вот замкнёнае кола адсутнасці інфармацыі. Мы ведаем, што вось сестра Маріі Калеснікавай, яна атрымлівала за яе ўзнагароды, яна часта выступае, яе імя, там нейкія прамовы распавядае. І некаторыя людзі вось займаюць такую актыўную пазіцыю, яны распавядаюць пра сваіх зняволеных, а некаторыя наадварот. Як я чула тых, хто быў у зняволенні, яны казалі, што ім падаецца, што яны пражывалі тое, што з імі адбывалася, лягчэй, чым іх родныя. Бо яны ведалі, дзе яны і што з імі. А вось родныя не ведалі, і яны там сабе палохалі такімі фантазіямі. І гэта вельмі страшна. З таго, што ты вось папярэдне казала, вельмі класна такая парада выкрысталізоўваецца, калі ёсць дзеці, распавядаць ім, каб вось гэты вобраз бацькі ці мамы, ён усё адно прысутнічаў хоць неяк у іх жыцці. Я чытала яшчэ такую параду, што добра весці дзённікі. То бок нават калі там год прайшоў ці болей, ты чалавеку, з якім у цябе не было сувязяў, ты яму як бы даеш гэты вось зафіксаванае сваё жыццё, каб ён ці яна маглі прачытаць і зразумець, у якім ты стане цяпер, і там які твоё бачанне свету, якія твои перакананні. Як ты мяркуеш, ці это слушная ідэя? Ну, гэта вельмі добра, калі так будзе атрымлівацца, што вы будзеце запісваць, ну, можа, не кожны дзень, але там раз на тыдзень, што думаеце, што успамінаеце пра гэтага чалавека. Бо, канешне, кожны, хто потым выйдзе, можа потым спытаць, а чаму вы за мяне не ваявалі, а што так, чаму вы маўчалі, чаму вы нічога не казалі і не рабілі, я што для вас памёр? Можа быць такая сітуацыя. Таму, канешне, калі вы будзеце нават у сітуацыі немагчымасці ліставання, ну, пісаць лісты такія, якія у шуфлядачку дома. Так, дарэчы, пра лісты. У мяне ёсць некалькі фотаздымкаў лістоў, паштовак, якія адпраўляла, і людзі ўжо выйшлі, яны таксама, на жаль, перажылі інкамунікаду, і калі лісты да іх не дахадзілі, я фоткі ім дасылала, і ім прыемна, што пра іх памяталі. То вот это вот мала таго, што пісаць, яшчэ, калі вы адпраўляеце, то не забывайцеся рабіць фотаздымкі, это вельмі карысна. Што яшчэ можна зрабіць, каб аблегчыць сабе, напрыклад, перажыванне вось гэтага падвешанага стану? Ну, калі мы кажам пра людзей, якія знаходзяцца ў турме, то, канешне, яны павінны для гэтага падтрымліваць нейкім чынам сваю суб'ектнасць. То бок у сітуацыі татальнага кантролю ўсё ж такі рабіць хоць нешта тое, што яны самі вырашаюць рабіць. Ну, напрыклад, вось вельмі добра працуюць гэта фізічнае практыкаванне, бо там ж ніхто іх не прымушае, так? Вось знаходзіць нейкую магчымасць рэалізоўваць сваё я у сітуацыі татальнага бессілля і бескантроля. Вось. Франкл раіў жартаваць. Я просто таксама чытала нядаўна эту кнігу, і ён так параіў жартаваць, мне прям падалося такая вяртанне сябе ў жыццё. Самая страшная рэч у тым, што тыя людзі, якія знаходзяцца ў турме,
у сітуацыі інкамунікада. Яны ж таксама інкамунікада і ад тых, хто разам з імі сядзіць. Калі казаць пра Бабарыку, напрыклад, там же ведаюць усе, што забаранялі астатнім з ім кантактаваць, размаўляць нават. То бок, канешне, там жыццё працягваецца, але няма чалавеку з кім размаўляць. Няма з кім жартаваць. Застаецца толькі так, насамрэч, дзённікі нейкія пісаць і вось трымацца за тое, што ты хоць нешта вырашаеш у сваім жыцці. Вось буду я сёння спортам займацца ці не, буду я есці тую кашу і, напрыклад, калі зубы чысціць перад сняданнем ці пасля. Вось. А калі казаць пра тых людзей, якія знаходзяцца звонку, то інфармацыя нам патрэбна і не заўсёды магчыма увогуле хоць нейкім чынам нешта знайсці. Але мы сябе адчуваем лепш, калі мы нешта робім у гэтым накірунку. Так. То бок тыя, хто пішуць пісьмы, там нейкія запыты, яны будуць адчуваць, канешне, яны будуць адчуваць шмат фрустрацыі таго, што нічога не атрымліваецца, але ўсё ж такі будзе вось гэтае адчуванне, што я раблю нешта на карысць гэтага чалавека. І гэта можа быць не бездзейнічае, так? Вельмі добрай падтрымкай, бо калі мы увогуле выключаемся, замарожваемся, гэта прыводзіць да ці да ўнутранай эміграцыі, што не самае страшнае ў даным выпадку, але да дэпрэсіі, вось што страшней. Што яшчэ можна? Успамінаць пра гэтага чалавека, казаць пра яго, глядзець на яго з фотаздымкі, відэа. І ось у сваім сэрцы, у сваёй душы падтрымліваць сувязь з вобразам таго чалавека. Гэта так працуе. Дзякуй шчыра за твае парады, дзякуй шчыра, што паглядзелі нашу перадачу. Гэта было трэба пагаварыць, і мы сёння абмяркоўвалі, як даць рады інкамунікадзе. Калі у вас ёсць нейкія свае гісторыі, калі вы таксама перажываеце штосьці падобнае, вы можаце падзяліцца з намі альбо праз соцсеткі, альбо праз наш сайт Мария Help. Калі вам трэба проста выказацца, альбо пакамунікаваць ці звярнуцца да прафесійных псіхолагаў і псіхалагінь, мы можам вам з гэтым дапамагчы. Да сустрэчы!